Прывітанне яшчэ раз. Другая спроба распачаць стрым. Былі тэхнічныя праблемы. Вось за паўгадзінкі мы з імі справіліся. Госця нашай студыі, праваабаронца Наста Лойка. Наста, яшчэ раз прывітанне. Да, вітаю. Ну, мы высветлілі падчас першага ўключэння, што праваабаронцы былымі не бываюць, відаць, і Наста не развітваецца з праваабарончай дзейнасцю, яна пераходзіць у іншую арганізацыю, якая называецца Human Constanta. Будзем будаваць па-іншаму крыху размову. Распавядзі, у чым адрозненне Константы ад вясны, чым займаецца Human Constanta ўвогуле? Ну, Human Constanta — это дастаткова маладая праваабарончая арганізацыя. Мы стварыліся на пачатку 2016 года, з кастрычніка 2016 года нават атрымалі рэгістрацыю якасці установы. І асноўная ідэя была, гэта місію мы так фармулюем, як праца з сучаснымі выклікамі ў галіне правоў чалавека. У нас ёсць асноўныя 3 напрамкі. Гэта правы замежных грамадзянаў, асоб без грамадзянства, у тым ліку місія ў берасці у нас была в межах гэтага напрамку. У нас ёсць лабараторыя лічбавых свабодаў, ўсё, што звязана з правамі чалавека онлайн. Ну і трэці напрамак мы умоўна называем недыскрымінацыя, все, што звязана з супрадзеяннем дыскрымінацыі, нейкія асветніцкія мерапрыемствы па гэтай тэме. І у нас зараз дастаткова вялікая ўжо каманда, то бок у нас там больш за 12 чалавек, з кім мы рэгулярна ўзаемадзейнічаем. Ну і нейкая асаблівасць як маладой арганізацыі напэўна в тым, што мы все маем нейкі досвед працы альбо ў праваабарончых, альбо в іншых арганізацыях, і мы адразу дамовіліся, што мы будуем нашу камунікацыю ў гарызантальных асновах, у нас няма там галоўных, мы абмяркоўваем все разам кансэнсусам і спрабуем стварыць нейкую больш-менш комфортную атмасферу, эфектыўную. Такая дэмакратыя ў асобна ўзятай арганізацыі. Ну, в нейкім сэнсе так. Мне нават прямая дэмакратыя, гэта все каштоўнасці, які былі нам блізкія, які для нас былі блізкія па адчуванні нашых правоў чалавека. І, канешне, не скажу, што это заўжды вельмі проста і эфектыўна, але мы правда імкнемся, і вот праца ўжо цягам 2 гадоў паказвае, што гэта можа мець месца і што гэта працуе. Праца у берасці з чачэнскімі мігрантамі, гэта, ну, бадай, што візітоўка Human Constanta, прынамсі, відаць, самы публічны такі праект. І мне здаецца, што ў гэтай працы ёсць агульнае з тым, што ты казала пра вясну раней. Гэта доўгі кейс, гэта кейс, у якога не бачна ні пачатку, ні заканчэння. І мне здаецца, што наўрад ці праваабаронцы змогуць што-небудзь кардынальна змяніць у гэтай сітуацыі. І гэта тое самае. То бок, вось гэта бесперспектыўнасць, няма яе і тут. Ну, тут я могу сказаць, што ёсць пэўныя асаблівасці з працы з так званымі транзітнымі бежанцамі. Па-першае, тое, што это новы выклік па ўзроўню бяспекі, таму што мы разумеем, што там могуць быць кадыраўцы, можа быць фізічная небяспека, і людзей, калі вышлюць назад у Чачню, будзе значна горшыя праблемы, чым з усімі астатнімі. І гэта патрабуе ад нас больш нейкай пільнай увагі, больш рэакцыі. Плюс мы разумеем, што праблемы не толькі юрыдычныя, часта даводзіцца займацца нейкімі гуманітарнымі пытаннямі і пашыраць вось гэтую выключна праваабарончую дзейнасць. Ну і такая для мяне новая зусім асаблівасць была, ну ёсць зараз па гэтай працы, в тым, што мы працуем в першую чаргу з парушэннем правоў чалавека з боку Польшы. І давялося вельмі шмат працаваць з польскімі калегамі, даследаваць польскія нюансы, разумець вось гэтыя сучасныя нейкія палітычныя тренды ў Польшы, якія замінаюць рэалізацыі правоў гэтых людзей. І гэта патрабавала ад нас там больш гібкасці, больш працы з міжнароднымі механізмамі, больш міжнароднага лабавання. І гэта, праўда, складаны кавалак працы, але как бы я уже зараз увесь час запытваю польскіх калег, калі у вас там чарговыя выбары, может быть, у вас штосьці зменіцца, і тут можа быць надзея ёсць. Это в цэлым, калі мы кажам пра правы замежных грамадзянаў, тут я бачу значна больш перспектыву працы і магчымасці штосьці змяніць. Напрыклад, я пачала з 2014 года працаваць з затрыманымі замежнікамі, якія былі за абсалютна там глупства, неду там псаваны пашпарт, пратэрмінаваная віза, яны маглі патрапіць на шмат месяцаў в нашы ізалятары. Потым актывісты выходзілі, там распавядалі, што там Патрык з Конга сидзіць ужо 8 месяцаў, там ляжыць на ложку, не ўстае. І вельмі хацелася дапамагчы гэтым людзям, і мы, в прынцыпе, знайшлі механізмы іх пахутчэй, як даставаць з ізалятара, як трошкі палепшаць саму гэту сістэму. І в гэтым сэнсе мне падаецца тут прасцей на штосьці ўплываць, таму што гэта не такі востры грамадска-палітычныя правы. І вот зараз размова пра пабудову міграцыйных цэнтраў, это у тым ліку вынік вось гэтых праблемаў, пра якія мы пачалі агучваць яшчэ тады. То бок тут змены больш заўважныя. Ну, мне падаецца больш перспектываў і больш магчымасці все ж таки хоць на штосьці паўплываць, тым больш, што, напрыклад, міграцыйнай стратэгіі у Беларусі на сённяшні дзень няма, і значыць, што мы можам уплываць і спрабаваць яе будаваць з улікам, у тым ліку правоў чалавека і больш гуманізаваць гэту сістэму саму па сабе.
Ты аддала вясне 8 гадоў свайго жыцця, колькі табе было, калі ты прыйшла туды? Ну, я пришла в весну, когда мне был 21 год, и это, конечно, мне вельми пошанцевало. Я думаю, что в таком возрасте, там, с неполной высшей эдукацией мало кому шанцуе прийти в настолько крутую организацию. То бок я так завжди лічу, что весна крута не только про вырашым секторе, але в целом в НГО, амаль як каго, потому что бацькаўшыны не ведаю в моем уяўленні. А кім ты была вось з самага пачатку? Валанцёр? Ну, я адразу займалася юрыдычнымі пытаннямі, працавала ў грамадскай прыёмнай, апошнія гады налажвала працу самой грамадскай прыёмнай. Асноўная моя функцыя была гэта менавіта праца з людзьмі з рэпрэсаванымі, які звяртаюцца па дапамогу, але з 2014 года я стала больш нават працаваць з валантэрамі, гэта так трошкі разбаўляла вось гэту штодзённую руцінную складаную працу і падтрымлівала ў тым ліку. А калі б ты не стала праваабаронцам? Я маю на ўвазе, вось які быў выбар тады 8 гадоў таму? Пайсці ў вясну і... Ну, у меня там была особная цікавая гісторыя про то, што там 19 годаў я скончыла юрыдычны каледж, і я зразумела, што я не смогу працаваць в дзяржаўным сектары зусім, просто маральных нейкіх падыходаў, плюс мне бы хацелася працу, где могла хадзіць у кедах, і зразумела, што правы чалавека і в ідэйным і практычным сэнсе для меня былі такім выйсцем. Мне тады пашанцавала, што я пазнаёмілася з Нірай Браніцкай, якая запрасіла мяне працаваць спачатку камітэт абароны рэпрэсаваных «Салідарнасць», але праз 1,5 гады Ніра сышла в дэкрэт, мне было не вельмі комфортна працаваць, я звольвалася «Салідарнасці», і мне, правда, быў вялікі такі крызіс, напэўна, вырашэння, чым я хочу займацца, ўсё ж такі правамі чалавека альбо чымсьці іншым. Я тады трошкі спрабавала сябе ў фотакарэспандэнцыі, быў варыянт, может быть, больш прыцягнуць гэты напрамак, але так апынулася, што мяне фактычна заманілі весну. Ужо вельмі даўно так здалёк Валентин Стефанович запытываў, ці ведаю кагосьці юрыстаў, хто бы мог ім падысці, і па выніку просто прызнаўся, што яны даўно думалі пра мяне, шкадавалі, што я занятая, і он так апынула, што я ўжо была не занятая, і давялось пагаджацца. То бок ты магла б быць зараз уплывовым адвакатам, не ведаю, распрацоўваць, магчыма, дэкрэт нумар 8 пра лічбавую эканоміку ці яшчэ што-небудзь такое. Ты не шкадуеш, што не пайшла в ні гэтым разу не шляху? шкадую, это зусім не мае сферы. Я думаю, што я ідэальна створана ў нейкай ступені пад правы чалавека, і сапраўды я адчуваю нейкае сваё пакліканне ў гэтым напрамку, таму я вельмі сумнеюся, што я бы магла стаць фармальным юрыстам і на штосьці такое ўплываць. Была б такім юрыстам у кедах, да? Ну, для... Цяжка уявіць усё роўна, так. Добра. Ці паўплывала недаўняе затрыманне вось на тваё рашэнне? Ці гэта ўсё было вызначана даўным-даўно? Ну, я разумела, што в нейкі момант мне трэба будзе вырашаць штосьці звязанае з хімаканстантай з весной, таму што цяжка было сумяшаць у нейкі момант, ну і тым ліку цяжка нават людзям блытацца, там каго ты прадстаўляеш у нейкі момант. І, канешне, я ўсё ж такі адчувала нейкую пэўную стомленасць, і таму мне была цікава больш тэма звязаная з замежнікамі, хацелася неяк развівацца, і таму на мой выбар у бок хімаканстанту хутчэй склаўся как бы ў выніку шэрагу фактараў. Апошні год быў вельмі складаны, канешне, вельмі насычаны праз гэтае затрыманне, і таму хацелася неяк актывізаваць гэты працэс, і я, в прынцыпе, перамовы там з тым жа Алесем Бяляцкім прыйшла весці дастаткова загадзя, каб максімальна перадаць свае справы, каб весна пасля мяне смагла толькі больш эфектыўна працаваць і не было ніякай шкоды. То бок быў працэс запушчаны даволі даўно? Ну так, то бок у нас дамоўленасць была за паўгады, напэўна. Колькі ўвогуле разоў, ці можаш ты прыгадаць, цябе затрымлівалі за гэтыя 8 гадоў? Ну, у мяне было... Раз на год. Ну, так. Пару разоў на год. Усяго вот я зараз сходу прыгадала пра 3 затрымання, і цікава, што 2 з іх адбываліся непасрэдна на офісе весны. Адзін быў 19 снежня 2010 года пасля выбараў, там а 3 ночы нас затрымалі. Другі быў год таму 25 сакавіка падчас інструктажу перад назіраннем. Ну і за 3 раз быў ужо непасрэдна перад назіраннем у гэтым годзе 25 сакавіка. То бок, у прынцыпе, праваабаронцаў затрымліваюць радзей за палітыкаў, якія, ну, не ведаю, як гэта назваць, ну, яны сапраўды крыху правакуюць, відаць, калі ладзяць несанкцыянаваныя акцыі, і быць палітыкам, не ведаю, больш часу праводзіш у ізалятары. Ну, может быть, это пытанне метадаў працы, хаця мы часам выходзім і раздаем там нейкія газеты, улёткі, нас, в прынцыпе, не кранаюць. А я спадзяюся, што хаця б ужо ёсць разуменне ва ўладаў, што ўсё ж такі мы займаемся іншай дзейнасці, што мы спрабуем ім дапамагаць і рэалізоўваць іх міжнародныя абавязкі, а не хочам ім шкодзіць там ці штосьці такое рабіць. І хаця ёсць пэўнае непаразуменне ўсё роўна з боку там тых супрацоўнікаў міліцыі ці КДБ, што мы маем асаблівую функцыю, і таму у нас аўтаматычна вот
прыцягвалі падчас тых жа так званых масавых беспарадкаў, хацелі нас нейкім чынам прывязаць таксама, нібыта мы там не дефінансавалі ці штосьці рабілі, і гэта тады не атрымалася. Але сам факт. Мы журналісты, мы таксама заўжды спрабуем уладам патлумачыць, што мы вообще-то не ворагі, што мы робім гэтую працу, там выкрываем нейкія хібы, да не таму, што мы хочам, каго-небудзь скампраметаваць, каму-небудзь шкоду нанесці, просто не ў парадку нешта, да, і мы гэта асвятляем. Для ўлады гэта не разумеюць, калі разумеюць, так часткова, далёка не ўсе, і тая самая сітуацыя атрымліваецца з праваабаронцамі. Ну, я думаю, што эта сітуацыя звязана увогуле з тым, што адбываецца ў Беларусі, таму што ўлада працуе часта на самазахаванні, няма глобальнай мэты палепшаць штосьці глобальна ў грамадстве. І вот для мяне, як прыклад, там шмат гадоў я займалася тэмай мірных сходаў, мы патрабавалі змены закона о масавым мерапрыемстве, і вот зараз нарэшце змены будуць в палаце прадстаўнікоў разглядацца вось ужо падчас гэтай сесіі пачаліся, і мы там пачыналі кампанію, патрабавалі, каб запрасілі, напрыклад, на разгляд гэтай закона у палаце прадстаўнікоў. І атрымалася цікава, што маіх калег яшчэ, калі мы збіралі подпісы пад петыцыі, запрасілі на сустрэчы працоўнай групы, але ўжо на сам разгляд сказалі, што мы не можам вас запрасіць, таму што у нас рамонт у авальнай зале. То бок дастаткова смешныя і адвольныя тлумачэнні. Я думаю, што это все вельмі сімвалізуе, што нават такія працэсы включэння часта носяць намінальны і фармальны характар, і калі вот этого жадання ўзаемадзеяння няма, то яго няма, а калі яно ёсць, мы можам бачыць на прыкладзе там больш еўрапейскіх краінаў, дзе праваабаронцы сапраўды маюць голас, дзе да іх прыслухоўваюцца, дзе яны сапраўды ўплываюць на працэсы ў грамадстве. Цікава, вось гэты выпадак з рамонтам у авальнай зале мне нагадаў тое, як забараняюцца канцэрты ў Беларусі. Да? Вось прыкладна так жа, уцечка этыленгліколю, да? Рамонт, нешта тэрміновае, все, хлопцы, да? І праваабаронцаў не пусцілі да дэпутатаў на разгляд закона о масавых мерапрыемствах менавіта пад такой нагодай. Улады пераймаюць досвед, да, абароны. Ну, да. Мы кажам часта, што абмен рэпрэсіўнымі практыкамі і ўнутры паміж дзяржавамі адбываецца значна хутчэй, чым, напрыклад, абарончымі практыкамі. Это шкада, канешне. На жаль. Вось праца праваабаронцаў, яна прадугледжвае хаця б нейкія межы часовыя. Зразумела, што, напрыклад, праграміст сыходзіць з офіса, выключае кампутар, да, закрывае за сабой дзверы, і вось ён больш-менш вольны чалавек. Да. Праваабаронца можа сабе такое дазволіць? Ці гэта кругласутачная праца 24/7? Ну, я, может быть, могла бы сказать, что это часто залежит от людей, то бок ёсць людзі, якімі, правда, захапляюся, бачыла такіх праваабаронцаў, якія могуць адпрацаваць нейкі час, ісці з офіса, і ўсё, яны не будуць адказваць на званкі, нідзе не рэагаваць, но такіх людзей вельмі мала, таму што большасць людзей ўсё ж такі яны вельмі ідэйна ўключаныя ў сам працэс, і яны не могуць там нават пасярод ночы праігнараваць званок ад затрыманага чалавека ці не адрэагаваць на нейкія тэрміновыя праблемы. Ну, как бы для мяне это хутчэй была, конечно, на жаль, кругласуткавая праца, і таму гэта вельмі стамляе. А што тады, не ведаю, з асабістым жыццём у праваабаронцаў? Вось ёсць у цябе, напрыклад, хатнія жывёлы? Ну, вось я не так даўно, каля 5 месяцаў таму ўзяла з прытулку пса, і гэта, конечно, істотна паўплывала на маё жыццё. Я якраз хацела, каб больш часу я магла надзяляць там пераключэннем на нейкую іншую дзейнасць. Напрыклад, калі я хожу яго выгульваць, я не беру з сабой тэлефон, і для мяне 2 гадзіны на дзень без тэлефона гэта ўжо значны істотны адпачынак. І, конечно, гэта вельмі важна, асабліва калі працаваць з тэмамі выгарання ці стомленасці, то важна ўводзіць. Крыху адпачываць ад гэтага давялося нагоду, да, арганізаваць сабе і завесці пса. А ці здараецца часам, не ведаю, што ты суткі яго не бачыш? Ну, это бывае, калі я толькі з'язджаю і шукаю кагосьці, хто б даглядаў. Но мне падаецца, што это вельмі суб'ектыўна, просто вельмі важна адчуваць па сабе, што трэба, чым трэба падтрымка для кожнага і кожнай у такой цяжкай справе. Там, напрыклад, шмат хто з маіх калегаў, яны там больш увагі для сям'і. Там мои калегі з того там па трое, па двое, па адным дзіцёнку, і это забірае пэўную частку часу, каб яны пераключаліся, то бок мне было прасцей завесці пса, напрыклад. А вось гэтыя калегі, ну, не будзем тут ніякіх імёнаў называць, але зразумела, што калі ў праваабаронцы з'яўляецца сям'я, блізкія людзі, гэта дадатковы інструмент ціску таксама. Вось для цябе ён быў, ёсць, і як вось праваабаронцы з гэтай рызыкай, не ведаю, змагаюцца, жывуць? Ну, вельмі важна, канешне, каб блізкія падтрымлівалі ў такой нелёгкай працы, разумелі спецыфіку і не асуджалі аж зверху,
канешне. Мне в этом сэнсе вельмі пашанцавала, то бок там, напрыклад, моя маці, мои блізкія, яны добра разумеюць, чым я займаюся і падтрымліваюць мяне ў гэтым, і ў маіх калег, я думаю, ім таксама пашанцавала, што ў іх у сем'ях вельмі добрая атмасфера і якраз працуе на падтрымку. А яны адразу зразумелі, ці першы час мама казала, куды ты лезеш, дачка, спыніся. Ну, напрыклад, моя маці да канца, напэўна, не асэнсоўвала, чым я займаюся, яна ставіла спакойна, але вот, напрыклад, я ее падпісваю на газеты, і яна аднойчы, там, калі пабачыла інтэрв'ю народнай волі, яна адразу занепакоілася, спытала, а это нормально, это не страшно, с тобой нічога не здарыцца, то, што ты даеш інтэрв'ю. Я ёй доўга тлумачыла, што насамрэч я інтэрв'ю даю амаль штодзень, просто яна не ўсё бачыць, таму што інтэрнэтам не карыстаецца. Чым далей размаўляю з табой, тым далей разумею, што праваабаронцы і журналісты — это дзве вельмі падобныя прафесіі. Моя мама, калі бачыць у маім тэксце прозвішча Лукашенка, вот у яе прыкладна такая ж рэакцыя. Не пісаў бы ты, там, не лез бы ты і гэтак далей. Ну, добра, мы высветлілі, што гэта кругласуткавая, так, праца. Гэта значыць, але гэта пры гэтым не значыць, што праваабаронца мусіць быць адзін, то бок абсалютна розныя прыклады, так? Так. Я не ведаю, як гэта арганізоўваецца. То бок, як чалавек вырашае, як прыходзіць, да чаго ты прыйшла, вось якая твая мадэль? Ну, я зразумела, што трэба больш звяртаць увагу на сябе, на жаль, дастаткова позна, калі ўжо как шмат такія псіхалагічныя працэсы былі падзапушчаны, это патрабуе зараз пэўных высілкаў працы з гэтым усім, але зато стала больш увагі гэта надзяляць, калі працавала з тымі ж валантэрамі, валантэркамі. Нам вельмі пашанцавала, напрыклад, у нас ёсць адна валантэрка-псіхатэрапеўтка прафесійная, яна дапамагае там здымаць стрэс нашых хлапцоў і дзяўчын, якія да нас далучаюцца, плюс мы для іх арганізоўваем асобныя семінары, мерапрыемствы менавіта там і па псіхалагічнай бяспецы, фізічнай, інфармацыйнай, каб яны адчувалі сябе трошкі спакайней. Ну і ў сучасным свеце, мне падаецца, трошкі прасцей працаваць з усімі гэтымі праблемамі, таму што там узровень псіхалагічнай культуры хоць трошкі падвышаецца, ўжо не так страшна прызнацца, што ты, напрыклад, працуеш з псіхолагам ці псіхатэрапеўтам. І, напэўна, важна на такія рэчы проста адразу звяртаць увагу. Я бы, напэўна, ўсім параіла, хто хоча сваё жыццё звязваць з такімі сферамі, адразу пра гэта задумвацца, адразу разумець, што ў жыцці падмацоўвае, а што, наадварот, замінае, калі займаешся такой дзейнасцю. У 21 год ты адчувала сябе псіхічна крэпкім чалавекам? Ці ведала ты, да чаго трэба быць падрыхтаваны? Ну, калі я прыйшла працаваць у весну, і мне калегі казалі, што нехта выйграў у сыходзе, мне было это абсолютна незразумела. Мне было цяжка уявіць, як з такой крутой працы, дзе ты рэальна дапамагаеш людзям, штосьці робіш, можна сыходзіць і выгараць. Але праз 5 гадоў я пачала патрошку гэта разумець, таму што вось гэта праца з наступствамі насамрэч трошкі дабівае, і там рызык увесь час, там асабліва праца весне, як весна 2003 года незарэгістраванай арганізацыі, мы кожны дзень фактычна ходзім пад крымінальнай справы пагрозы па артыкулу 193 прым. А што дабівае больш? Вось рызыка затрыманняў ці неафіцыйны статус, ці тое, што ў краіне за гэты час ну рэальна нічога не змянілася амаль? Мне падаецца, зноў жа, гэта вельмі суб'ектыўна. Мне больш падалося, што я занадта часта эмацыйна включаюся в працэсы, з якімі я працую, занадта перажываю з людзьмі. Так, і гэта, канешне, і людзі самі адчувалі, часта злоўжывалі, можа быць, нейкімі момантамі, і там цяжка будоўваць асабістыя межы, і таму мне как бы цікавей было ўжо працаваць трошкі іншымі тэмамі, таму што я разумела, што, на жаль, за акцыі людзей будуць затрымліваць яшчэ вельмі доўга, і палітвязні яшчэ доўга будуць у турмах. Як складаюцца ўвогуле вашыя стасункі з тымі, каму вы дапамагаеце? Не ведаю, прыносіце на кветкі вам? Ну, я так нешта скончылася, атрымалася? Ну, дастаткова часта нам прыносяць штосьці, хаця мы заўжды кажам, што мы хабар не бярэм, смеемся, але вельмі цяжка адмовіць, калі людзі прыносяць там гарбату ці цукеркі ці чымсьці пашанцаваць. Нас это, канешне, вельмі радуе і падмацоўвае, і калі людзі дзякуюць, хаця мы-то разумеем, што насамрэч праблема выклікаў, і мне заўжды няёмка вельмі ад таго, што я не магу зрабіць так, каб людзі не патраплялі в такія сітуацыі, а яны яшчэ потым дзякуюць за тое, што мы там мінімальна, не ведаем, скаргу напісалі, хаця відавочна, што гэта наша праца. Што самае незвычайнае прыносілі? Што ўвогуле вось? Які самы яркі ўспамін пра гэтыя гады? Ну, нас цікава, там адзін валантэр нам зрабіў сваімі рукамі прыгожую вельмі елачку перад Новым годам з лагатыпам весны. Вось ён дагэтуль стаіць, у меня на працоўным стале застаўся. Часта прыносяць, напрыклад, алкаголь, я не ўжываю алкаголь, таму ёсць радасць у калег, якія потым могуць дазволіць нефармальна адпачнуць. І вельмі шмат было падзякі, удзячнасці. Нам, напрыклад, родныя аднаго палізнявольніка аднойчы прывезлі проста вялізны мех з яблыкамі, які мы фактычна
наверное, там всю осень ели, прыгадывалі этого чалавека, і было, канешне, вельмі прыемна. Мех з яблыкамі самы вялікі і самы прыемны хабар Ну на так. двух косцях для беларускага праваабаронца. Я здзіўлены, што не мех бульбы, канешне, але ладно. Сябры, час нашага эфіру скончаны. У гасцях Еўрарадыё была праваабаронца Наста Лойка. Наста памяняла адзін праваабарончы цэнтр на іншы, але, як мы высветлілі, праваабаронцы, прынамсі беларускія, былымі не бываюць, і Наста працягне абараняць правы людзей, якім гэта трэба. Наста, дзякуй, да пабачэння. Всего доброго. І за працу, і за тое, што прыйшла. У прынцыпе, і журналістам часам даводзіцца звяртацца да праваабаронцаў, так што я ведаю, пра што кажу, калі я кажу гэтае слова. Дзякуй. Так, Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Заставайцеся на Еўрарадыё.